ручных не будзе иллюстраций, а раз сябры з радою раций, з редакций розных и газет, и есть фрилансеру букет, хвалу мы зафиксуем словом. Еще не тут сказать готовы, что уже и не маленький стаж загартовала силу баш. Матерым бажовцам привет и всем, кто трапил на обед. Есть змест у привитальном слове, и мы почнем его с любови. Сирот бажанских коллежанок володала селенка Жана. Яна спрыяла сердцем чистым у набрании силу журналистам. Поветра брали любота, бо не створала хомута. Об гэткім стылі б'е ў званец і паслядоўнік бастунец, бо дзеяй уліваўся ў стаж бажанаўскай кіпучай баш. Ужо такі характар наш у стойкай і праўдзівай баш. Дазволім думцы разгуляцца, у баш вясёленькая праца, вось што сказаў бы бастунец. Жывыя, справе не канец, не паслабляйце дых грудзей, и помните про важность день. Нам хутка скажуть с Новым годом и взвалится на СМИ свободу. Оттуль, где уже нема сокрыта, глядит захопницкая мета и думают, звядуть на тло. Так бажа мета взять святлом. Ужо какий характер наш, устойкий и правдивый баш. У баш вясёленькая праца. Уже с 2000-х годов у нарастанні холодов яна готовая стараться мець тактыку живой застаться и подтягнуть до неба аж стратега-лидер информаш. Ужо такий характер наш у стойкой и правдивой баш. Идея проникая в стаж, яна напорная у баш. Як раз и сведчыць нам про тое перо свободы золотое. Блискучая узнагорода и премии такого роду. С довером признававший свет, Атлант-совет, Евросовет. Мы маем дух и свой пейзаж, осветницкая силы баш. Ужо такий характер наш, устойкой и правдивой баш. Баш свечить пэлной афарбовкой и бье пером, не дубальтовкой, и струнить свой промень у свет, зато ж мая пераслед. Сябров да пакрадаюць аж у мужнай і трывалай баш. Такі ж шлях балючы наш, у стойкай і праўдзівай баш. Мы разумеем і паўторым, стаяць праблемы не ляжаць, і што бажанскую прастору нам неабходна пашыраць. Прастору ветлую свабоды і бажаўцы з такой пароды. Хоць санкцыі, мінінфармаш, кантроль над інтэрнэтам аж, и увесь мандраж насупраць баш. Наш баш не робіць абардаж. Ужо такі характер наш, устойкай і праўдзівай баш. А што кантроль і забарона, дак у вас бажа не зяціць карона. Ну і што? Што той кантроль захоча на абажур тарашчыць вочы, на абажур самога дзюбы. Дак абажур прасвечыць зубы. Кантроль? А яго такая роль. І баш перажыве кантроль. Аб крызіс б'ецца гэты дока, жыве на штрафах скокам бокам, яму казычыцца карціць, бажанскі хвост падкараціць, прыцэльна стрэльнуць па кішэні. Закончыць маем пастарацца, хай зоркі бажы разгарацца. У баш вясёленькая праца, бажанцаў трэба абажаць. І хто іх можа напужаць? Нехай жа праўда доўжыць стаж праз промень, што прабіўся з баш. Нехай не ведае паразы, живем, сябры, и будем разом. Ужо такий характер наш, устойкой и правдивой баш.